Пам-пам-пам. Відік. Manor Lords. Яна ж ёсць у Game Pass. Яна ўжо з'явілася ў Game Pass. Але я не мог вось это, типу, утрымацца. Я там, што мяне ўжо скінулі у асабіст, ну, там у часіку скінулі ўжо. Вось, Manor Lords выйшла, а я такі сяжу на хутары, тут ще адпрацаваў сіл. Выйшла. Я такі адразу у Game Pass зайшоў, а там, ну, нема. Гляджу, што там з бліжэйшага з'явіцца, няма інфармацыі. Я такі, ну, я ведаю, што яны дадуць, але ж яны могуць і заўтра, і паслязаўтра, чорт іх ведае. Табе трэба вось зараз. А мне вось трэба было... Я на хутары хачу гуляць у хутар. Ну, вось так атрымаў, ну, хацелася чалавек, што ж ты зробіш-то? Тым больш, што кошт украінскі Steam адзін з найтаннейшых на гэту гульню коштаў. Там, падаецца, $11. У Беларусі 15, а у Польшчы 112 злотых, калі я не памыляюся. Я паглядзеў на Manor Lords. Значыцца, што у нас, што мы маем? Гэта гульня выйшла ў раннім доступе. Яе чакала 3 мільёны геймераў па ўсім свеце. Я лічу, што для гульні, якую стварае адзін чалавек, і, скажем так, не самы жанр, які, ну, горадабудаўнічы сімулятар, хаця не, я думаю, што горадабудаўнічыя сімулятары даволі папулярны, улічваюць той самы там City Skylines ці SimCity, гэта ўсе. Вёскабудаўнічы сімулятар чакала 3 мільёны чалавек у Steam, толькі ў Steam. І яны выйшлі на першае месца па гэтым спісе, і я лічу, што гэта вялікае дасягненне для гульні, якая як бы, ну, пра сябе як магла толькі што заявіць, толькі вось ролікамі ў YouTube, то бок у іх не было там нейкай рэкламнай кампаніі ці чагось такое. То бок гульня, якая гэта ўсё атрымала толькі праз якасць і праз ідэі, праз тое, што яны паказалі геймерам. Значит, гульня выйшла ў ранні доступ. Гэта вёскабудаўнічы сімулятар. І я чамусьці хачу ўвесь час сказаць 14 стагоддзя, хаця я паняцця не маю, якое там стагоддзе. А там я так зразумеў, што няма нейкай канкрэтнай даты, і ён натхняўся стваральнік ад 11 стагоддзя до 15 стагоддзя. Ну, лічуючы, што я думаю, што сельская гаспадарка, што ў 11... Не моцна адрознівалася. Там не моцна адрознівалася, там розніца, там ўсё роўно ўсё залежала, ці ідзе дождж, ці не ідзе дождж. Як бы, ось усе, як маглі людзі ўплываць это сам на вырошчванне. То бок, гэта нават не гістарычныя там падзеі адбываюцца, там нейкія выдуманыя краіны, выдуманыя мясціны, то бок гэта не як і сам аўтар, ён, дарэчы, я думаю, што так спудзіўся таго, што такая цікавасць да яго гульні, ён на папярэдні выхаду пісаў паўсюль, што людзі, гэта не Европа Universalis, гэта не там не Total War, не Total War, не Kingdom Come Deliverance, нішто з гэтага, гэта проста гульня пра вёску, типу, ну і пра бойкі сяльчан, адных сяльчан з другімі сяльчанамі. Вось, яна сапраўды не адно з пералічаных, гэта сапраўды у першую чаргу я пакуль што моцна да боек не дайшоў, вось тыя, што зараз вы бачыце ў трэйлеры, і ў асноўным там вось вясковы вайб. Так, а ў трэйлерах у асноўным паказваюць тыя самыя так, тыпу трэйлеры зацягваюць бойкі, там сечы, нейкія капейшчыкі, арбалетчыкі нешта там ваююць, б'юцца, а ў гульні па факце 100% часу будзе займацца тым, што будзе глядзець, як вол цягне бервяно ад аднаго месца да другого, ці селянін цягне ваду ад студні да свайго агарода. Нешта штана так прыкладна. Што адзін распрацоўшчык, Slavic Magic называецца, дарэчы, я пачытаў Slavic Magic, ну, славянская магія. Адкуль узялася назва смешная? Аказваецца, гэта мем такі быў, калі па выхадзе гэта самага Mass Effect Andromeda быў такі мем, ты паглядзіце скриншот з Mass Effect Andromeda, і напісана бюджэт у $50 мільёнаў, а побач Геральт, і написано бюджет, бутылька гарэлкі і славянская типу о, так. Ну вось, типу гарэлка і Slavic Magic. І он кажа, што вось праз гэта ён і типу, так праз гэты мем ён узяў назву для сваёй гэтай канторы, у якой ён цэлы адзін.
ранні доступ калі будзе я не памятаю що ён там пісаў ці будзе калі там будзе агульны цельны рэліз что я могу сказаць гульнямі гэта 9 з 10 рудзінак выдаю сабе. па атмасферы Вельмі шчодра з твайго боку. па вясковай атмасферы не я не ведаю як вам тлумач что вам про яе сказаць тому что калі вам падабаюцца ў прынцыпе розныя будаўнічыя сімулятары яна павінна вам зайсці калі вам падабаюцца вясковыя вайбы яна павінна вам зайсці я просто сядзеў кажу 5 ужо нагуляў 7 гадзін я зараз прям сяджу зараз мы записываем візік хочу пагуляць Мазерлорд яна такая прикольная яны ходзяць там яны будуюць тут такі поле напрыклад там трэба там пшаніцу якую там вырасціць ці не ж такое там не так усё жыта там не так усё працуе что тыпу ты вылучыў там зямлю но там само не трэба адпраўляць туды людзей адпраўляць вала туды яны спачатку гэта ўсё трэба ўзараць засець потым ты сапраўдны паўгады чакаеш пакуль гэта хрэнуся вырасце сапраўдныя гульнявыя там просто гульнявыя а гульнявы час там ідзе вельмі павольна то бок я такі прыйшла зіма я разумею што вось прыйшла зіма у мяне скончваецца насамрэч я думаю што на запасе ежа пачынае скончвацца і недзе ў лютым ты разумею тебе няма адкуль яе просто ўзяць няма нуль там няма такого што такі раз там недзе ўзяў і яна з'явіцца няма гэтых жывёл у лесе ты ўсіх перабіў іх там так шмат было там засталося 3 нейкіх там мінімум каб яны зусім не памёрлі не вывеліся потым ягады няма усё больш нічога не расце ўсё што ты муку там нарабіў і на ўсё скончваецца все амаль голод разумееш я ось такі я насычваюся гэтым усім там усе там ёсць хата у кожнай хаце ёсць сям'я і гэта сям'я займаецца ты іх адпраўляеш працаваць на канкрэтную там працу то бок кожны жыхар ты его бачыш дзе ён жыве чым ён займаецца у яго есть сям'я там хтосьці застаецца дома займаецца хатняй гаспадаркай хтосьці там яшчэ куды ідзе хтось я такі вау карацей кому падабаецца вясковыя прыкалдэсы залятай Ось 9 хутароў з 10 лепш так паставлю ну так з таго што я чытаў глядзеў чуў пра яе трэба разумець што гэта вельмі амбіцыйная гульня але ў раннім доступе трэба не забываць што гэта ранні доступ там шмат чаго недароблена дыпламатыя бойкі не зусім такія зразумелыя і мабыць можа цікавая зразумела я сам яшчэ не гуляў таму не магу сказаць і ты ўжо 7 гадзін патраціў яшчэ да боек увогуле не дабраўся я не дабраўся я нават не ведаю як мне выдалі 20 дзідаў а для того каб сабраць першы атрад трэба 36 я такі сяджу а дзе мне яшчэ 16 узяць у мяне няма дзе іх рабіць няма просто будынкаў якім я магу я здабыў руду зрабіў нейкія там жалеза а як за іх зрабіць дзіды я паняцця не маю вось таму мець это трэба на ўвазе таксама з таго што заўважалі што гэта і не плюс і не мінус хаця можа на такіх позніх стадыях гульні гэта сапраўды і мінус гэта вялікая колькасць мікраменеджмента калі табе просто кожнаму селяніну кожнаму селяку трэба сказаць куды яму трэба пайсці што яму трэба рабіць вось такое у розных гульнях кшталту там Surviving Mars я памятаю гэта была такая даволі там не зусім так ты не даеш кожнаму куды ісці ты не кіруеш нікім ты кіруеш канкрэтнай вытворчасцю бок тебе стаіць млын у цябе ёсць там нават не паказвае хто чым займаецца у тебя просто написано што у тебя 5 сямей у гэты момант лайдачыць ніхто нічого не робіць ты просто заходзіш на млын уціскаеш плюс один чалавечак все і ком сам одну сям'ю ён адпраўляе працаваць на млын як бы яно даволі але што менеджмент там трэба сачыць за тым што адбываецца як бы перанакіроўваць мне вельмі спадабалася калі у мяне пачалася страда тажынкі верасень все што вырасла трэба хутка сабраць ты здымаеш з усіх адкуль можна людзей лесапілкі лесніка усіх з царквы гэтых лайдакоў усіх сюды гультаёў усіх адпраўляеш на поле ідзіце збірайце не дурыце мне галаву смешна
Вось Так я говорю что так я гэта ўсё не ўлічваючы што яна ў раннім доступе там ёсць рэчы які просто выключаны яны так і написано там нешта і у дужках написано пакуль не працуе все і ты нічого як бы гэта пакуль ты гэта трэба просто ўлічваць але мяне вельмі зачапіла як яна выглядае яна немаверна прыгожая яна такая нейкая ўся плаўная там усё з усіх бакоў можна паглядзець вось гэта як як там будаваць дарогі як это ўсе тэрыторыі размячаюцца гэта ўсё немаверна кайфова зроблена так, Unreal Engine так там ўсё прыгожа ўсё кайфова адно задавальненне просто глядзець на сваю вёску круціць камеру разглядаць як хто што куды ідзе па якой кайфова я кайфую мне вельмі падабаецца будзеш рабіць які-небудзь агляд першы конечно я гульні якія падабаюцца я люблю рабіць агляды на гульні мне падабаюцца тады будзем чакаць звярніце увагу паглядзіце Манроз пачакайце агляд ад друзі геймпас калі што ёсць так што калі у вас ёсць геймпас можете спрабаваць так а ПК геймпас так там на кансолях наўрад ці яна ёсць яна яна кансольная яе няма на яна не PlayStation але яна ёсць ПК Xbox адзінае што ці даступная на зараз на Xbox вось гэта пытанне але у спісе таго там было чакайце ну гэта незвычайна каб Xbox Series Xbox One і Microsoft Windows ПК і Xbox